Урбаністычная паэзія, сацыяльныя сеткі, сучасная літаратура. Пра гэта і іншае мы гаворым з маёй сённяшняй суразмоўцай, маладой паэткай Вікторыяй Сон. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальпяровіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Вікторыя, ну вось тое, што на стале зараз знаходзіцца, гэта вашы публікацыі, і публікацыі досыць сур'ёзныя, таму што вот такія часопісы, як «Полымя», як «Маладосць». Вот увогуле, вы лічыце сябе паэткай? Я пішу і прозу, і, напэўна, зараз я ўсё ж такі больш звяртаюся да прозы, але ўсё роўна паэзія займае вялікае месца ў маёй творчасці. І ў любым выпадку я не збіраюся яе кідаць, але, напэўна, сапраўднай паэткай, пісьменніцай і гэтак далей я буду сябе лічыць, калі выдам кніжку. Ну, а кніжка ў якім стане зараз знаходзіцца? Рукапіс маецца на ўвазе? Кніжка зараз рыхтуюцца казкі, зборнік казак. Я актыўна над гэтым працую, збіраю, пішу. Яшчэ я лічу іх недастаткова для цэлай кніжкі, але спадзяюся, што праз год прыкладна я назбіраю і змагу падрыхтаваць рукапіс, каб выдаць цэлы зборнік. Я ведаю па сваёй маладосці, што многія мае калегі пачыналі досыць рана. Алесь Разанаў, яго першая кніжка выйшла, калі яму быў 21 год. У Евгенія Янішчыц выйшла кніжка таксама ў такім узросце. А сёння часам дэбюты бываюць у 70 гадоў, у 60 гадоў. А як вы лічыце, сённяшнія літаратары і сённяшнія дэбюты, як павінны пачынацца, ў якім узросце? Я лічу, што няма пэўнага ўзросту, калі пачынаецца літаратар, пісьменнік, літаратурны дэбют. Адзінае, што я лічу, ўсё ж такі, калі ты пачынаеш у маладосці, ну, там, 16, 20, 25 гадоў, ўсё роўна атрымоўваецца так, што ты можаш прасачыць свой цэлы такі вялікі літаратурны шлях. Тым больш часта сцвярджаюць, што там самая якасная паэзія, да, самая лепшая, напісаная ў маладосці. Сапраўды, ў маладосці пішацца так ярка і так цікава, што некаторыя мае калегі кажуць, што вот я так, як у маладосці, ўжо пісаць не магу, таму што, напэўна, гэтыя пачуцці свежыя і пачуцці, напэўна, вот маладыя, яны і ёсць маладыя пачуцці. А вот калі да вас прыйшла паэзія? Увогуле, напэўна, першы верш свой я напісала ў гадоў 6-7, але гэта быў верш па-руску, бо ў мяне рускамоўная сям'я. І я так патрошкі пісала, это былі невялікія вершыкі, 4 радкі, 6 радкоў, 8. Былі перапынкі, я звярталася там у 5 класе зноў да паэзіі, пісала вершы. А пасля ў 10 я зразумела, мне было 15 гадоў, што я ўсё ж такі хачу займацца літаратурай, мне это вельмі падабаецца, гэта маё. І я прыняла рашэнне перайсці на беларускую мову і пісаць на беларускай мове. З таго часу я пісала паэзію, вершы па-беларуску. Хутчэй за ўсё, літаратура застанецца такой моей справай жыцця. Я ведаю, што у вас зараз педагагічная практыка у школах Мінска. Вось ці лічыце вы сябе будучай настаўніцай? Асабіста я сябе настаўніцай не бачу, хаця да дзяцей стаўлюся вельмі добра, і першапачаткова я думала, што буду спалучаць выкладанне з літаратурай, але зразумела, што ўсё ж такі праца ў школе гэта не зусім мой фармат. Я схіляюся больш да нейкай літаратурна-рэдакцыйнай дзейнасці, вось што якраз у нас і прапаноўваюць на філфак, у нас можна браць напрамак, і адзін з іх гэта літаратурна-рэдакцыйная дзейнасць. Вось я якраз яе брала, таму планую далей працаваць у часопісах, у газетах, у рэдакцыях. Вот у такім шаноўным часопісе, як «Полымя», вы надрукавалі літаратуразнаўчы артыкул, можна сказаць. Вы зацікавіліся урбаністычнай паэзіяй. Ну, конечно, у Беларусі гэта лічыцца, што это маладая з'ява, так? А вот я вам хочу пачытаць некаторыя радкі. Вот. Вечар у горадзе, вечар, снягі пасінелі, і дрыжыць тэлефонная сеть, толькі крокі па цёмных шырокіх панелях, і ўначы не пакінуць гручэць.
Ведаеце, чый гэта верш? Не ведаю. Это верш Юлія Таубіна, напісаны ў 1929 годзе. Значит, урбаністычная паэзія, была у Беларусі. Конечно, была. І у нас ёсць яркі прыклад вершаў Богдановича, і не толькі. Я ўвогуле пісала курсавую работу па гэтай тэме, і я не магла ўзяць проста толькі сучасную літаратуру, таму што яна аднекуль жа бярэ свае карані, свой пачатак. І я шукала, глядзела, з чаго ўсё пачынаецца, адкуль гэта. Канешне, звярталася і да замежных аўтараў. Напэўна, для мяне такім пачаткам урбаністычнай паэзіі сапраўды быў Максім Богданович, таму што я брала яго якраз і за аснову. І таму, можна сказаць, што дастаткова маладая тэма ў літаратуры, але не настолькі, каб яна была толькі сучаснай. Раней надрукавацца было жаданне у часопісе, надрукавацца было жаданне кнігу выдаць, і гэта было не так-то проста. А сёння можна, што робіцца, так сказать, тут жа надрукаваць гэты верш у сеціве. Ці ў Фэйсбуку, ці ў Аднакласніках, ці ў Інстаграме. І такім чынам гэта таксама літаратура? Канешне, я лічу, што гэта літаратура. Проста час ідзе, нічога не стаіць на месцы, і нельга не прыстасоўвацца да гэтых умоў. Усё ж такі пісьменнік павінен мець свайго чытача, на то ён і пісьменнік. І, канешне, вельмі зручна адкрыць тэлефон, разгарнуць там старонку нейкай сацыяльнай сеткі і пачытаць невялікі або большы па памеры твор і даведацца нешта навіны з беларускай літаратуры. І ўвогуле праз тое, што зараз людзі вельмі шмат часу праводзяць у інтэрнэце, это трэба, каб беларуская літаратура была ў інтэрнэце, бо ў такім выпадку мы будзем мець магчымасць як мага больш пашыраць, набываць новых чытачоў. Трэба пастарацца зрабіць так, каб вось у гэтую плынь упісаць і літаратуру. Таму пасты ў сацыяльных сетках гэта вельмі добры варыянт. Вы ведаеце, я таксама часам, бывае, апублікоўваю ў інтэрнэце свае вершы, свае творы, і заўсёды баюся, таму што часам любы чалавек может тут же тебе абразіць, может, так сказать, выказаць такое же выказванне, зрабіць, што не спадабаецца, што будзе крыўдна. Як да гэтага ставіцца? Ёсць такі момант, просто это трэба неяк, мне здаецца, унутрана пераступіць, пастарацца нешта адно выкласці, пасля іншае. Так, можна, канешне, моцна хвалявацца за свой тэкст, трэба зрабіць першы крок, а ён заўжды самы цяжкі, выкласці, і нават калі будзе нейкая адмоўная рэакцыя, не трэба адразу закрывацца ці больш не публікаваць гэтыя творы. Гэта на словах, я разумею, вельмі лёгка, а па факце не так лёгка зрабіць, ажыццявіць. Мне здаецца, што часам крытыка і патрэбна. Я разумею, што яна можа быць у інтэрнэце абсалютна неканструктыўнай, але мы жывём у рэальным жыцці, і такое можа здарыцца не толькі ў інтэрнэце, таму да такога трэба звыкаць, проста прывыкаць і не звяртаць увагі, ісці далей. Часта можна прачытаць, можна пачуць, што ў сённяшняй моладзі кліпавае мысленне. Што такое кліпавае мысленне, як вы да гэтага ставіцеся? Тэрміну. Гэта вельмі папулярнае меркаванне, лічу, вельмі часта яго чую, асабліва улічваючы, што я вучуся на філфаку. Канешне, зараз сапраўды ёсць такое, што патрабуецца спажыванне інфармацыі вельмі хуткай, вельмі зменлівай, каб яна заўжды мянялася. Мянялася карцінка, мяняўся тэкст, музыка. Таму што это ўсё залежыць ад тэхналагічнага прагрэсу, ад таго, што людзі пачынаюць хутчэй жыць, павялічваецца гэты рытм, колькасць дзеняў, якія трэба паспець зрабіць за дзень. Трэба хутка ўключаць галаву, быць кемлівым, трэба туды-сюды. На генетычным узроўні новае пакаленне, ім трэба большая зменлівасць падзей, большая зменлівасць інфармацыі, таму што ім проста нецікава будзе. У іх губляецца ўвага. І, канешне, магчыма, можна прымяніць гэты тэрмін кліпавае мысленне. Я не ведаю, наколькі ён слушны, але сказаць, што зараз нельга выпрацаваць там у дзяцей нейкую уважлівасць, таксама не магу. Таму што я, напрыклад, зараз працую ў школе і зразумела, што ёсць такія дзеці, якім, вельмі цяжка сканцэнтравацца, яны не могуць 45 хвілін прысядзець на адным месцы, выканаць нейкія заданні.
А ёсць тыя, якія ў прынцыпе зацікаўлены, якія сядзяць, выконваюць, выходзяць да дошкі спакойна, абсалютна чытаюць правілы, вучаць тэксты на памяць. То бок гэта таксама залежыць і ад выхавання дома, і ад школы. Таму я не магу сказаць, што кліпавае мысленне это такі біч сучаснага пакалення, але тое, што павінна хутчэй мяняцца інфармацыя, гэта так, это праўда. Ну і ў гэтай сувязі, а вот вы сутыкаліся з такім канфліктам, не канфліктам, а вот розніцай пакаленняў, што людзі, напрыклад, майго ўзроста, многія не валодаюць, так сказаць, вот гэтымі многімі прыёмамі, якія ёсць смартфонамі, там, гаджетамі і гэтак далей. І гэта выклікае, можа быць, раздражнення. Не ведаю, для мяне это абсалютна нармальна, нічога ў гэтым няма. Просто так ёсць такая тэндэнцыя, што часам больш маладыя людзі ставяцца да гэтага скептычна, таму што яны ўжо звыклі да гэтага, яны заўжды ў гэтым жывуць, для іх это натуральная, нармальная з'ява. І калі яны бачаць, што хтосьці не можа так хутка да гэтага прыладкавацца, у іх адразу нейкая супярэчнасць. Як? Гэта ж абавязкова трэба, без гэтага не. Што гэта такое? Але трэба таксама неяк зніжачку даваць старэйшаму пакаленню, тому што это абсалютна нармальна, бо большая частка жыцця чалавека проста прайшла абсалютна пры іншых умовах. І нічога ў гэтым такога няма. І калі, напрыклад, цябе твая бабуля там просіць паказаць, як зарэгістравацца ў інстаграме, проста трэба ёй дапамагчы зарэгістравацца і паказаць, як ім карыстацца, і ўсё. Я лічу, ўсё ж такі трэба неяк больш спакойна да гэтага ставіцца, асабліва, калі это сапраўды тычыцца сваіх блізкіх, сваіх родных, калі мне трэба нешта патлумачыць. Это абсалютна нармальная, натуральная з'ява. І, значыць, трэба трошачкі трымаць сабе ў руках, таму што... Ёсць такое беларускае слово «памяркоўна». Так. Гэта характэрна для, увогуле, стану і нацыянальнага характару. І вось такі, скажем, новы таксама сучасны тэрмін нікнейм. Вось імя ў інтэрнэце, імя ў літаратуры. Вы свядома выбралі сабе псеўданім? Выбрала я псеўданім вельмі цікава. Я не вельмі хацела друкавацца пад сваім прозвішчам. Не маю ніякай там сакрэтнай прычыны, проста мне не вельмі падабаецца, як яно гучыць. І я напісала нізку невялікіх апавяданняў, якія хацела надрукаваць у маладосці. І адно з невялічкіх апавяданняў так і называлася «Сон», бо там я пісала пра свае сны. І, ў прынцыпе, я падумала, што гэта дастаткова цікавая для мяне тэма сны. І чаму б не ўзяць гэтае слова за псеўданім? Будзе Вікторыя Сон. Коратка, зразумела. І я вырашыла надрукаваць сваё першае апавяданне пад псеўданімам Вікторыя Сон. Пасля мне пачалі прылятаць словы ад знаёмых, і нават ад выкладчыкаў, што добра гучыць, так прыгожа, Вікторыя Сон. Я думаю, я нават неяк так моцна не задумвалася, добра і добра. І пасля неяк прыжылося, я ўжо наступныя свае творы друкавала і ў сацыяльных сетках, змяніла свой нікнейм на Вікторыя Сон. І вось дагэтуль з імі, у прынцыпе, ён мяне цалкам задавальняе. Што ж, а бацькі як да гэтага ставяцца? Бацькі добра ставяцца да гэтага, абсалютна пазітыўна, станоўча. Я не магу сказаць, што ў мяне бацькі неяк звязаны з літаратурай, абсалютна не, але яны цікавяцца, яны просяць пачытаць. У мяне дома ляжаць і тэмы і часопісы. Бабулі, дзядулі таксама, калі прыязджаюць у госці, могуць папрасіць адкрыць, пачытаць, просяць часам сфотаграфаваць і даслаць, калі, напрыклад, у бліжэйшы час там няма магчымасці сустрэцца. Вось, абсалютна ўсё добра да гэтага ставяцца і падтрымліваюць. Вікторыя, я задаваў вам шмат пытанняў. А можа быць, мы памяняемся ролямі, і вы задасце мне пытанне нашай праграме, пытання. Я, напэўна, хацела б вам задаць пытанне як пісьменніку ў першую чаргу, таму што ўсё ж такі мне толькі 20 гадоў, мне яшчэ няма сваіх кніжак. Як выдаць сваю першую кніжку? Вось мець рукапіс – гэта адно, напісаць творы. Што з ім рабіць, каб дакладна быць упэўненым, што твая кніжка будзе? Гэта вельмі складанае пытанне, таму што з майго досведу я хочу сказаць, што у мяне дастаткова цяжкі быў шлях да першай кніжкі. Спачатку была так званая брацкая магіла, гэта калектыўны зборнік, хаця я хацеў першую кніжку. Праўда, адно, што рэдактарам там быў Рыгор Барадулін. Але я думаю, што самае галоўнае, каб тое, што вы адчулі, што гэта ўжо гатовая кніжка, што гэта можна ўжо выдаваць, вы паказалі таму чалавеку, якога вы лічыце за аўтарытэт у літаратуры, і проста
параіліся. І, канешне, калі вы ўпэўніліся, што гэта ўжо гатовая кніжка, што яе можна выдаваць і што можна ўжо лічыцца пісьменніцай, то смела ісці і любымі шляхамі, ці у дзяржаўным выдавецтве, ці ў прыватным выдавецтве імкнуцца выдаць сваю кніжку. А зараз я нагадаю нашым тэлегледачам, што сённяшняй маёй суразмоўцай была маладая паэтка, студэнтка, філфакаўка Вікторыя Сон. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.